Зразумела, што адчуванне таго, што твой муж, твой блізкі чалавек знаходзіцца за кратамі, гэта вельмі цяжка перажываецца. І гэта тычыцца не толькі мяне, не толькі майго мужа, таму што, ведаеце, Беларусі зараз вельмі шмат людзей знаходзіцца ў турмах. Па сутнасці, вся Беларусь за кратамі. Гадоў турмы. Гэтак рэжым высока ацаніў маю працу на карысць дэмакратычных перамен у Беларусі. Але сёння я думаю не пра свой прысуд. Я думаю пра тысячы нявінна затрыманых і асуджаных на сапраўдныя, а не завочныя тэрміны. Анджэя Пачобута, Сергея Ціхановскага, Кацярыну Андрэеву. І я не спынюся, пакуль кожны з іх не будзе вызвалены. Tysiące ludzi w więzieniach, setki tysięcy ludzi zmuszonych do emigracji. Polska Ojczyzna Solidarności udziela im schronienia. I dzisiaj nie mogą świętować swego święta, święta wolności na Białorusi, ale ten czas przyjdzie.